Добрый дзень, дарагія тэлегледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы раскажам пра варнянскі касцёл святога Юрыя, унікальную архітэктурную і гістарычную пярліну Астравецкага раёна, якая размешчана ў маляўнічай вёсцы Варняны. Гэты каталіцкі храм уражвае сваёй веліччу і гармоніяй архітэктурных форм. Касцёл стаў важным духоўным цэнтрам для каталікоў гэтага рэгіёна, а таксама аб'ектам прыцягнення турыстаў, якія вандруюць на Беларусі. Варняны – самы буйны пасля Астраўца населены пункт у аднайменным раёне. Ды і да таго ж самавіты па веку, яму амаль 630 гадоў. З 1391 гэта было ўладанне караля Уладзіслава II Ягайлы. А ў канцы 16 стагоддзя ўжо іншым каралём Стэфанам Баторыем Варняны перададзены за дзяржаўныя заслугі Яну Абрамовічу, прадстаўніку старажытнага шляхецкага роду герба Ястрабец, чые нашчадкі жылі тут да 1860 года і падпісывалі ўсе дакументы не іначай як Абрамовічы на Варнянах. Пры іх у другой палове 18-го, пачатку 19-го стагоддзя узнік унікальны архітэктурны ансамбль на чале з касцёлам. З касцёлам звязана і першае ўпамінанне мястэчка Варняны, калі ўладальніца маёнтка Марына Сангайлава ў 1462 годзе ахвяравала грошы на будаўніцтва драўлянага касцёла Божага цела і плябаніі. У 16 стагоддзі ўладальнік Варнян, ваявода мінскі і смаленскі Ян Абрамовіч забраў храм пад Калінскі сабор. Наступны ўладальнік вёскі Самуэль Абрамовіч, які перайшоў у каталіцтва, у 1654 годзе Калінскі сабор зачыніў. Род Абрамовічаў становіцца каталіцкім веравызнання, і ў 1760 годзе Андрэй Абрамовіч задумывае, каб людзям пабудаваць мураваную святыню, таму што драўляная святыня ўжо была ў заняпадзе, развальвалася, напэўна, бо дрэва ёсць дрэва. Але ягоная задума скончылася тым, што раптоўная смерць надышла, і за ягоную ідэю ўзяўся родны брат Юрый Абрамовіч, які менавіта ў 1760 годзе адразу залівае гэты фундамент, паўстае пачатак гэтай святыні. І гэта святыня наша будуецца 9 год. І на працягу гэтых 9 год, амаль што калі заканчваецца будова святыні, Юрый Абрамовіч памірае. Жонка, ягоная ўдава Марцыяна Абрамовіч, дабудоўвае да канца гэту святыню і едзе ў Вільню да тагачаснага мітрапаліта Віленскага біскупа дамаўляцца, каб святыню кансакраваць і з адзінай просьбай. У гонар яе мужа, каб перайменаваць касцёл, каб гэты касцёл не быў ужо Божага цела, але каб быў касцёл у гонар яе мужа імені Юрыя, чаліна Юрыя святога мучаніка, великамучаніка. І біскуп згаджаецца, больш таго, біскуп не толькі касцёл надае тытул кансакрацыі Юрія, але таксама ўсю парафію перайменоўвае на тытул святога Юрія. І таму ў 1769 годзе 28 кастрычніка прыбывае дапаможны біскуп віленскі Томаш Зянковіч і кансакруе гэту святыню пад іменем святога Юрія, великамучаніка. І вось з тых часоў гэта святыня існуе. Уладальніца Варнян цяжка перажывала смерць каханага мужа і ўсе сілы прыклала, каб касцёл стаў памяццю ў камені. Жыхары мястэчка добра прынялі асвячэнне святыні пад тытулам святога Юрія. Не толькі праз павагу да ўладальніцы маёнтка, але і таму, што гэты святы заўсёды быў глыбока шанаваны на гэтых землях. Каталіцкі касцёл успамінае святога Юрія 23 красавіка. Паводле падання, святы быў рымскім воінам, які паходзіў з Лідзіі і быў хрысціянінам. Выява святога Юрыя, які паражае цмока, адзін з самых папулярных сюжэтаў у іканапісе і сакральнай скульптуры. У вялікім алтары касцёла былі абразы ўзнясення і святога Яна, напісаныя Сымонам Чаховічам і перанесеныя сюды з касцёла святога Казіміра ў Вільні. Касцёл дабудоўваўся яшчэ ў 1880 і 1908 годах, але добра захаваў свой аўтэнтычны выгляд. Па завяшчанні пад касцёлам былі пахаваны усе з роду Абрамовічаў, а фундатара і галоўнага ініцыятара будаўніцтва Марцыяну па яе просьбе пасля смерці пахавалі пад парогам касцёла.
У 18 стагоддзі варняны перажылі перыяд росквіту, і касцёл не застаўся ў баку. У стылі барока, які тады панаваў у архітэктуры, храм быў значна перабудаваны і ўпрыгожаны. Менавіта тады ён набыў сваё цяперашняе аблічча, якое мы бачым і сёння. Былі дададзеныя новыя элементы, зменены фасады, інтэр'ер узбагаціўся пышным дэкорам. Што яшчэ цікавага з гісторыі касцёла нашай парафіі, увогуле наш касцёл не быў такі доўгі, вось як цяпер ён выглядае, таму што стары фундамент 18 стагоддзя, ён заканчваецца вось дзе гэта ідуць балюстрады, і тут была алтарная частка. Натомість вось тая частка, яна дабудаваная у пачатку 20 стагоддзя, 1903 год, таму што не змяшчаліся каталіцкія вернікі ў святыні, настолькі была вялікая парафія. Дзесьці ў адных звестках 1931 года напісана, што наша парафія лічыла 7542 душы. Это была настолькі сапраўды вялікая парафія. У гэты перыяд касцёл святога Юрыя быў не проста месцам богаслужэння, але і важным культурным і грамадскім цэнтрам. Ён прыцягваў прыхаджан з навакольных вёсак, станавіўся месцам правядзення рэлігійных свят і народных гулянняў. Што цікава з гісторыі, касцёл перажыў 3 вайны: напалеонаўскую, першую і другую сусветную. І ён быў не пашкоджаны. Аднак у пасляваенны час святыню чакалі цяжкія выпрабаванні. З 1948 года касцёл быў зачынены. Вернемся да савецкіх часоў, што з гісторыі савецкіх часоў у гэтай святыні быў запланаваны, каб быў склад, але ён не быў. Ён быў зачынены, гэты будынак, до 1971 года. Вядома, пад святыняй у нас у скляпеннях захароненыя былі ўсе з роду Абрамовічаў. І, напэўна, людзі шукалі золата, шукалі якоїсьці багацці, таму гэтыя труны былі адчыненыя. Вось у нас за касцёлам знаходзіцца будынак, дзе дзеці, якіх лішаюць на паўгода ад бацькоў, бацькам даюць права восстанавіцца. А ў савецкія часы гэта ўвогуле быў інтэрнат. Гэта былі дзетдом быў. І тут знаходзілася больш чым 700 дзяцей. І уявіце, тым дзецям трэба было бавіцца, тым дзецям трэба было дзесьці забаўляцца, гуляць, адпачываць. І таму яны, вось гэтыя дзеці, таксама сюды прыходзілі бавіцца ў святыню. І яны залазілі ў падвал, бачылі, што труны адчыненыя, даставалі гэтыя чэрапы, як людзі старэйшыя апавядаюць, на ков, на палку надзявалі чэрап, і хлопцы даганялі дзяўчат, такім спосабам палохалі дзяўчат. Это было збясчышчэнне цела людскога. Таксама даставалі вялікія косці, як саблямі гулялі, бавіліся. І аднойчы у нас на стрыху, на патаўку ёсць такі люк, і адзін хлопчык наступіў на гэты люк, праваліўся, і, вядома, пасля таго, як сталася трагедыя, як загінула дзіця, улады ўжо інтэрната пазабівалі ўсе нішы, ўсе ніжэйшыя вокны, каб дзеці не маглі сюды прыходзіць бавіцца. У 1971 годзе ад цяжасці, ад то, што не рамантавалася ніколі святыні, на алтарнай частцы увальваецца крыша і правальваецца ў адной частцы паталок. І вось грузам завалена была святыня амаль 7 гадоў. Тут раслі дрэўцы, тут ўсё выглядала вельмі ў плачучым стане. І аднойчы 1977 год, прыехаўшы улады Гродзенскай вобласці мясцовыя, планавалі, што рабіць з гэтым будынкам. Гэты будынак вельмі сапраўды страшна выглядаў з вуліцы, і таму задумалі рашэннем узарваць гэту святыню, так як узарвалі ў 1964 годзе ў Гродна фару Вітаўта. Але паўстрымала людзей тое, што вельмі блізка будынкі. І прапанова была: а давайте зробім у нас у Варнянах кінатэатр, клуб. У нас гэтага будынка дастойнага няма. Вось так, адным спантанным рашэннем шматпакутная святыня ператварылася ў кінатэатр і клуб. Будынак рамантуецца сіламі мясцовай гаспадаркі. Тут праводзілася шмат розных мерапрыемстваў. Дзе сёння пры збіры гэта была танцпляцоўка, адбываліся дыскатэкі. Аднак вернікі ўвесь час працягвалі спадзявацца вярнуць свой касцёл. 4 месяцы людзі дабіваліся, ездзілі па розных інстанцыях у Мінск і нават у Маскву.
Аднойчы надышоў гэты цудоўны дзень. Это было 27 лютага 1990 года. Тут, вось у гэтай святыні, тады яшчэ гэта быў кінатэатр. Тут сабраліся ўсе прадстаўнікі працуючай гаспадаркі мясцовай тагачаснай і галасавання. Заставіць гэты дом як кінатэатр или гэты дом зрабіць Божым, так, якім ён павінен быць. І ўсе прагаласавалі за. І таму у той самы дзень людзям перадаюцца ключы і павінен стаць гэты дом Божым домам. Ну, вядома, паркет застаўся, гэта пол, гэта не арыгінальны, у нас заўсёды быў мураваны, прыгожы, мазаічны пол быў. Вось, таму гэты паркет не гістарычны. І таксама вось гэтыя жарандолі, люстры, якія мы бачым у нас, яны таксама не сакральныя, а тэатральныя. Яны былі зробленыя менавіта для тэатра. Ну, але на сёння што маем, тое маем. Пасля таго, як касцёл у Варнянах быў вернуты вернікам, стала зразумела, што ён мае вострую патрэбу ў рэстаўрацыі. Аднаўленне алтара было адной з самых надзённых задач. Пры дапамозе фундатараў, дапамозе з Вільні паўстае гэты алтар, штосьці падобнае, які быў. Вось. Тут бакавыя алтары паўстаюць у 1991 годзе. Цяпер у нас велікодны перыяд, таму вось і гроб, і таямніца засланяюць гэтыя алтары. І паволі гэтая святыня вось становіцца падобна да святыні. Таму, дзякуючы вось менавіта у першую чаргу малітве людзей, той вось глыбокай веры, якая ў іх захавалася ў сэрцы. Сёння мы маем гэту святыню, гэты касцёл, і дзякаваць Богу, гэты касцёл ужо сёння 36 год дыхае. Касцёл святога Юрыя, яго старажытныя званы – гэта сапраўдны скарб, які беражліва захоўвае і перадае з пакалення ў пакаленне сваю унікальную гісторыю і непаўторны дух. Вось гэты нашы званы, якія мы маем на сённяшні дзень, яны забытковыя, яны з самых пачаткаў, напэўна, нашай святыні. Я дакладна толькі год не ведаю, з якога гэты званы гадоў. Вось яны ў савецкім часе былі трошкі знішчаныя, як бачым, выбівалі, напэўна, хацелі знішчыць, і былі павыразаныя сердцавіны, языкі, каб людзі не маглі абвяшчаць звонам якуюсьці ўрачыстасць альбо смутак парафіяльны. І вельмі доўгія гады гэтыя званы вось так віселі, але дзякуючы добрым людзям, дзякуючы іншым арганізацыям, мы пастараліся гэты званы рухоміць, пусціць у жыццё. Вось, фірмай таксама «Белтрон» запусцілі, каб яны таксама нам давалі знаць на службы за паўгадзіны, таксама і вось на пахаванне мы включаем, на іншыя розныя ўрачыстасці. Хай Бог жыве ў нашым сэрцы. Да радасці вернікаў звон напаўняе наваколле асаблівай атмасферай і стварае адчуванне непарыўнай сувязі пакаленняў. Званы – неад'емная частка душы варнян, сімвал іх стойкасці і веры. Яшчэ для цікавых звестак, вось калі Абрамовічы пабудавалі касцёл, у галоўным алтары, у цэнтры алтара знаходзіўся вобраз у небаўшэсце Езуса Хрыста, а ў верхняй частцы знаходзіўся вобраз святога Яна Непамука. Потым, калі касцёл перарабліваўся, паўставаў новы алтар, і святы Ян Непамук у гісторыі знік. І таму, дзякуючы добрым людзям і звесткам гісторыі, мы пастараліся аднавіць гісторыю, аднавіць таксама жыццё святога Яна Непамука на нашай тэрыторыі парафіі. Таму художніца мясцовая з астравецкага нашага дэканата раёна Тэрэза Варановіч, яна нам намалявала гэты прыгожы вобраз святога Яна Непамука, святара, які аддаў жыццё мучаніцкае за тое, што захаваў таямніцу споведзі. Таму што кароль чэшскі са сваёй жонкай, яны спавядаліся ў яго, і аднойчы кароль хацеў ведаць, з чаго спавядаецца вельмі часта ягоная жонка каралева. Святар, вядома, не адчыніў тайны споведзі, і кароль зажадаў утапіць у рацэ
вось гэтага святара. І таму святы Ір'ян Непамук з'яўляецца мучанікам спаведнікоў святароў, якія спавядаюць людзей, яднаюць з Богом, душы людзей лечаць. Таму молім і просім заступніцтва святого Ір'яна Непамука, каб вось людзі адчыненым сэрцам Богу вызнавалі сваю грэшнасць, ну і прасілі ў Бога змілавання, каб Бог дараваў праз паслугу, праз малітву святара, які служыць у канфесіянале. Наш касцёл носіць тытул імя святого Юрія, великамучаніка. Яго вобраз мы маем вось тут па правай старане, уваходзячы ў святыню. Гэта рыцар, які абараняе люд Божы ад злога, ад цмока. І ён з'яўляецца нашым апекуном нашай святыні, нашай парафіі. Заўсёды галоўны апекун святыняў павінен знаходзіцца ў галоўным алтары, але ў нашым алтары знаходзіцца вобраз Маці Божай успамогі хрысціянаў. Маці Божа, якая з'яўляецца апякункай усіх нас, хрысціянаў, аб'ядноўвае нас. Таму мы да Марыі прыходзім, да нашай мамы нябеснай, просім яе заступніцтва. У верхняй частцы над іконай Маці Божай мы бачым вобраз Езус у садзе аліўным. Езус моліцца да свайго Айца Найвышшага перад вось той мукаю, якую яго чакае для нашага збаўлення. Таму Езус кажа: «Ойча, забяры ад мяне гэты келіх, але не мая, але твая воля няхай станецца». І мы таксама павінны вось гэтыя словы ў жыцці паўтараць: «Не мая, Пане Божа, воля, але твая няхай будзе ў маім жыцці, а я, каб жыў вось па волі тваёй, каб я выконваў твае задумы, твае планы». Людзі з глыбокай пашанай ставяцца да памяці заснавальніцы касцёла Марцыяны Абрамовіч. Заўсёды ўзгадваюць яе ў малітве. Род Абрамовічаў, усе жыхары Абрамовічаў, яны былі захаваныя ў падзямеллі касцёла. І засталася адзіная Марцыяна Абрамовіч, якая дабудавала гэту святыню, якая вось менавіта можам назваць фундатаркай, галоўнай фундатаркай гэтага касцёла. І яна ў сваім тэстаменце напісала яе, каб пахавалі, калі яна адыдзе ў вечнасць, не ў падзямеллі, але яе каб пахавалі пры ўваходзе ў святыню, на самым парозе, каб кожны жыхар, хто будзе заходзіць і выходзіць з гэтай святыні, мог праз яе магілу вось менавіта пераступаць, хадзіць па ейным целе. І я скажу, з адной стороны, жанчына трошкі бывае і мудрая, таму што вось яе рэшткі па сённяшні дзень знаходзяцца ў зямлі, і мы праз яе прах праходзім, а іншыя яе радаводу былі збясчэшчаны ў савецкія часы. Таму часам так вось жанчыны цудоўна падыходзіць, задумай да сваіх спраў будучы. Трэба дадаць, што менавіта пры Марцыяне Абрамовіч варняны былі забудаваны па суцэльным барочным плане. З правага боку ад касцёла з'явіўся будынак аптэкі, з левага боку плябань. Гэтыя двухпавярховыя будынкі з вальмавымі дахамі добра захаваліся да нашых дзён. Сёння касцёл у Варнянах з'яўляецца дзейсным храмам і адной з галоўных славутасцяў рэгіёну. Ён прываблівае не толькі вернікаў, але і турыстаў, якія цікавяцца гісторыяй і архітэктурай. Велічныя скляпенні, старадаўнія фрэскі і атмасфера прымірэння ствараюць непаўторнае адчуванне дакранання да мінулага. Вось у нас ёсць падзямелье, якое таксама можам вам паказаць. Як і любое старажытнае месца, касцёл святога Юрыя аброс мноствам легендаў. Кажуць, што ў тунэлі можна пачуць водгаласы мінулага, убачыць зданняў ці нават знайсці схаваныя скарбы. Гэтыя гісторыі, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне, ствараюць асаблівую атмасферу і прыцягваюць тых, хто шукае нешта большае, чым проста агляд славутасцей. Вось заўважце, вось гэта яма, гэта дыра, і тут прабіта, вось менавіта там былі захаваныя род Абрамовічаў, і ў савецкім часе проста прабілі гэту дыру, прабілі паталок, і вось так увалазілі ў падвал захараненні гэтага роду Абрамовічаў. Што цікава, ад гэтага месца захаранення ёсць тунэль. Гістарычна апавядаюць, што існуе тунэль, і вось гэты тунэль працягваўся аж да парафіяльных могілак, дзе вернікаў нашай парафіі захаранялі. Вось таму, на жаль, сёння тут
ўсё вось так, як ёсць, у такім стане. Вось такія бачым кавалкі, вось такі наш быў пол у касцеле, бетон, з такі мазаічна выглядаліся гэтыя пліты. Вось таксама з гэтай стараны ёсць кавалак, прыпамінае нам, якая была наша прыгожая святыня, вось менавіта тут у Варнянах. Касцёл святога Юрыя ў Варнянах – гэта не проста культавы будынак, а сапраўдны твор архітэктурнага мастацтва, які гарманічна ўпісваецца ў маляўнічы ландшафт і захоўвае ў сабе водгаласы вякоў. Акрамя варнянскага касцёла, які ў Варнянах знаходзіцца, непадалёк Варнян, 4 кіламетры, ёсць мястэчка Варона. І вось у нас на тэрыторыі Вароны існуе прыгожая святыня, невялічкая святыня, канец 18 стагоддзя, капліца святой мучаніцы Філамены. Што цікава, гэтая святыня і ўвогуле гэтае мястэчка пачаткова тут гаспадарамі былі таксама пратэстанты, кальвіністы, род кардзісаў. І вось менавіта яны узвялі гэты будынак як кальвінскі збор. І таму вось форма гэтай святыні – это вось невялічкі кальвінскі збор. І вось праз стагоддзе кардзісы маліліся вось у гэтым будынку. Калі яны сталі каталікамі, у 19 стагоддзі перайшлі, звяртаюцца да мітрапаліта Віленска, каб дазволіў надаць тытул гэтай святыні, каб яна стала каталіцкай. А у Ватыкане у гэтым часе якраз недаўна была кананізацыя мучаніцы першых стагоддзяў святой Філамены. І, вядома, гэта радавая святыня, біскуп Віленскі назначыў тытул святой Філамены. Вернікі, якія тут заўсёды пражывалі ў Вароне, яны прыналежалі да варнянскай парафіі. Таму заўсёды яны адзначалі ўрачыстасць святога Юрыя. А вось род кардзісаў самі тут яны жылі вось за гэтым азярцом, вось тая зямля, гэта ўсё была зямля уласнасць роду кардзісаў. І калі Бог паблагаславіў у іхным родзе, з'явіўся таксама сваё пакліканне, свой святар, Ігнацый Кардзіс, і аднойчы ён папаў пад абстрэл пад Вільняй, каля вось недалёк Маці Божай Вастрабамскай, і калі пасля ягонага пахавання адчыталі ягоны тэстамент, было напісана: «Вельмі прашу, каб гэтую святыню, каплічку запекаваў Пробаш Варнянскі». І вось з 44 года па 48, бо ў 48 улады савецкія забралі гэту святыню, вось 4 гады толькі даязджаў Пробаш Варнянскі, абслужваючы гэтую святыню. І гэта святыня, як зачынілася ў 48 годзе, то до 2000 года яна была знішчана, таму што паталка не было, задняй сцяны не было, былі толькі 3 сцяны, і ў сярэдзіне раслі вялікія бярозы. Намаганнямі мясцовых жыхароў, асабліва кіраўніка тагачаснага калхоза варонскага, кухарчыка Яўгена Яковлевіча, вось паўстае нанава гэты будынак, аднаўляецца. У данный момент мы переживаем период урачыстасці з мёртвых паўстання наша збаўцы, і жадаю кожнаму веруючаму чалавеку, але таксама тым людзям, якія шукаюць Бога, каб Гасподзь Бог, наш збаўца Езус Христус, які за нас, дзеля нас, дзеля наша збаўлення аддаў жыццё на крыжы, каб нас уратаваць, благаславіў, каб мы шчаслівымі былі людзьмі, каб мы прасаўлялі Бога. Бо кожны з нас пакліканы да жыцця вечнай, таму жадаю кожнаму быць шчаслівым тут на зямлі, але шчасце не заканчваецца зямным жыццём, шчасце заканчваецца яшчэ там, працяг будзе ў вечнасці. Таму жычу, каб мы ўсе там у вечнасці прасаўлялі адзінага Бога, імя якога Езус Христос. Калі вы шукаеце месца, дзе гісторыя ажывае, а душа знаходзіць спакой, то касцёл святога Юрыя ў Варнянах і іншыя культавыя славутасці рэгіёна менавіта тое, што вам трэба. Гэтыя аб'екты знаходзяцца ў выдатным стане, і кожны год сюды прыязджае мноства паломнікаў і падарожнікаў, якія жадаюць дакрануцца да духоўнасці і векавых традыцый. Кожны камень, кожная фрэска захоўваюць тут водгаласы гісторыі, расказваючы аб людзях, якія будавалі, маліліся і жылі тут. Дзякуй Богу, да нас прыязджаюць, многа наведваюць
госці і, вядома, прыязджаюць экскурсіі, якія таксама цікавяцца гісторыяй нашай айчыны, нашай бацькаўшчыны, прыгожых куткоў нашай зямлі. І вось наведваючы наш касцёл, таксама захапляюцца гэтай прыгажосцю, якая захавалася. Мы заўсёды ўсіх чакаем, заўсёды ўсіх вітаем, апавядаем, расказваем, паказваем. Варняны гэта якраз той выпадак, калі маленькая вёска захоўвае ў сабе больш, чым можна чакаць ад пункта на мапе. Тут няма турыстычных натоўпаў і гучных шыльдаў, але ёсць гісторыя, настрой і рэдкае адчуванне цішыні, у якой мінулае быццам бы працягвае размаўляць з сучаснасцю. Наведванне варнянскага касцёла выдатная магчымасць акунуцца ў гісторыю і атрымаць асалоду ад прыгажосці беларускай архітэктуры. Многія турысты з усёй Беларусі і не толькі выбіраюць экскурсіі, каб убачыць гэтую славутасць на свае вочы. Наведайце гэту унікальную святыню, не пашкадуеце. Жадаю вам Божай дапамогі, да сустрэчы.